Моя сённяшняя суразмоўца Жанна Міўс Магілёва лічыць, што можна сябраваць кніжна. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Жанна, кожная сустрэча з нашым чарговым суразмоўцам – гэта, канешне, падзея. Асабліва, калі да нас прыязджае чалавек з глыбінкі. Ну, хаця Магілёў – гэта не глыбінка. Вось. Тым не менш, гэта падзея. А для мяне сёння яшчэ адна падзея, пра якую я вам раскажу потым, не цяпер. Але калі гаварыць пра літаратуру, пра паэзію, і заўсёды хочацца гаварыць пра паэзію, гаварыць пра прыгожае. Я хачу пачаць нашу гаворку з вашых вершаў. Я працытую. Вершы мякка шапочуць, звіняць салоўкам. Вершы могуць цвіком прабіваць нявер'е, бы крыламі анёла, пяшчотным слоўкам адчыняць у замкнёныя душы дзверы. Вы пісалі? Да. Ну вось, скажыце, ласка, калі прыйшло да вас жаданне ствараць вершы, таму што для кожнага паэта ёсць нейкая свая прычына, кожны паэт вызначае месца паэзіі ў сваім жыцці па-свойму. А як вы вызначаеце месца паэзіі і калі да вас прыйшло гэтае жаданне пісаць вершы? Жаданне пісаць вершы прыйшло позна. Ужо я вучылася, здаецца, ў 11 класе, ўжо заканчвала школу. Но хочу сказаць, што вельмі любіла пісаць сачыненні ў школе. І моя настаўніца Вера Васильевна, яна заўважыла тое, што ў сваіх сачыненнях я магла так цікава сказ разгарнуць нейкімі такімі параўнаннямі трапнымі, метафорамі, вобразамі, увасабленнямі. То есть яна гэта заўважыла і сказала: «Жанна, а ты не спрабавала вось сачыняць вершы?» І я паспрабавала. І адразу вось напісаўся цэлы агульны сшытак вершаў. Канешне ж, гэта былі вершы яшчэ такія не сталыя, яны былі на рускай мове. І ў асноўным гэта была інтымная лірыка пра каханне, пра што яшчэ маладыя дзяўчаты могуць такім узросце, пісаць. А вось першыя вершы у вас былі надрукаваны у раённай газеце. Гэта калі было? «Іскра». Так, першы надрукаваны верш, гэта быў 2006 год. І калі я даслала гэты верш, то мяне зноў-такі натхніў галоўны рэдактар газеты. Гэта Валянцін Іванович Крыжэвіч. І ён вось пачытаўшы падборку маіх вершаў, ён сказаў, што ты добра пішаш, і я бачу ў табе патэнцыял. І калі ласка, працуй і дасылай свае вершы не толькі ў нашу газету, але і спрабуй пасылаць іх куды-небудзь яшчэ, якія-небудзь абласныя рэспубліканскія выданні. І я яго паслухалася, так і зрабіла. Я падборкі вершаў адправіла вось у «Знамя юнасці», у «Лім», у «Полымя», то есть у многія месцы адправіла. Дзесьці мне казалі, што трэба яшчэ падрасці, павучыцца, а дзесьці адразу ўзялі. І вось калі ў «Ліме» з'явілася падборка 3 вершы, то гэта мяне вельмі натхніла ў свой час. Я падумала, што сапраўды, напэўна, вось ён меў рацыю, калі сказаў, што ёсць ува мне нейкі патэнцыял і трэба развівацца. Я гляджу, вот кніжкі ў нас паэтычныя ляжаць. Адна Жанна Устінова напісана, а другая Жанна Міўс. Так вы хто, Устінова ці Міўс? І тое, і тое. Ну, Жанна Міўс – гэта мой творчы псеўданім. Калі вось у мяне мела адбыцца публікацыя першай кніжкі, яна выйшла ў выдавецкім доме «Звезда» у 18 годзе, і я упершыню прыехала ў рэдакцыю, сустрэлася з рэдактарам, тады там працавала Ольга Станіславаўна Рацэвіч. І вось я задала такое пытанне, што можна я возьму псеўданім усё ж такі, таму што ёсць ужо пісьменніца знакамітая Таццяна Устінова. І я не хачу быць другой Устінавай. Ну, вы памятаеце гэту гісторыю класічную з Міцкевічам, так, Коласам, які таксама не хацеў быць другім Міцкевічам, а стаў Коласам. І гэта... Хорошае параўнанне. Ну, вось такую паралелі правяла я і вырашыла ўсё ж такі ўзяць псеўданім, а для таго, каб ён быў кароткі, гучны, ўсё ж такі я ўжо ў той час вырашыла, што буду далей працаваць для дзяцей, пісаць,
то вось вырашыла ўзяць па першаму складу з майго дзявочага прозвішча Мінченка, дадала вось па мужу Устінова, атрымалася Міус. Так караценька, аднак дзеці, ведаеце, яны, пачуўшы маё прозвішча, яны адразу пачынаюць усміхацца. Мікі там Маус, Да. там нешта там такое. Я ім адразу так і кажу: Мікі Маус, Жанна Міус. Калі ласка, запамінайце. Дарэчы, пра дзіцячыя кнігі, вот вы самі сказалі, што ў 6-м годзе вы надрукавалі дарослыя вершы, а потым прыйшло жаданне пісаць для дзяцей. Чым было выклікана такое жаданне пісаць для дзяцей? Вот я спрабаваў много раз пісаць для дзяцей і лічу, што гэта вельмі цяжкая работа. Ну, як вам сказаць, трэба, каб сваё дзіця не памерла ўнутры, каб яно было вось блізка да скуры, да? Каб ты адчуваў і глядзеў на гэты свет дзіцячымі вачыма, увесь час здзіўляўся. Я здзіўляюся сонцу, якое я бачу ўранку, я здзіўляюся нейкай новай кветачцы на сваім дворыку. То есть увесь час павінна вось быць нейкае здзіўленне. Тое ж самае ў сваіх вершах дзіцячых. Вось я раблю акцэнт на тое, каб дзіця адкрыла кніжку і здзівілася, каб яно ўбачыла новае цікавае слоўка, каб мае вершы натхнялі іх саміх на словатворчасць, таму што вось у маіх кніжках сапраўды шмат новатвораў, такія слоўкі, якія прыдумваю асабіста я: білібердомік, слізлівень, смехаварія, ухахотка, вось такія славечкі, якія будуць чапляць дзіцячую увагу і будуць прымушаць яго паглядзець на гэты свет широко адкрытымі вачыма. Чым вы займаецеся вот у Магілёўскім абласным аддзяленні? Ну, па-першае, гэта, канешне ж, сустрэчы з дзецьмі ў бібліятэках горада, у школах горада. Вось Вольга Бялова, да, сапраўды ўжо была ў вас тут у суразмоўцах, і разам з ёй мы стварылі, ну, можна сказаць, што яна стварыла па матывам 3 маіх кніг такі, да, міні-пастаноўку, такі паэтычны спектакль, я б так сказала. Гэта некалькі там дзесяткаў вершаў, цікавых вершаў, якіх яна аб'яднала адной тэмы: сям'я, школа, вольны час дзіцяці сучаснага. Гэты праект настолькі быў цікавы школьнікам, што мы з ім аб'ехалі вельмі шмат школ Магілёва і збіралі нават актавыя залы там у 7 паралеляў. Канешне, што такое дзеці, да яшчэ і першакласнікі, да яшчэ і цэлы актавы зал. Гэта шумлівае мора, да? Але калі пачынаецца вось гэта дзейства на сцэне, калі яны бачаць сваіх аднагодкаў і чуюць цікавыя, смешныя гісторыі пра саміх сябе, яны пачынаюць пазнаваць і крычаць з зала: «О, гэта ж пра мяне! Гэта ж у мяне таксама вось гэта ўсё, і з татам, і з маці, і з сябрамі, вось так ўсё адбываецца». Я спачатку сказаў, што калі да нас нехта прыязджае з глыбінкі, чуць не пакрыўдзіў Магілёў, таму што Магілёў не глыбінка, гэта вялікі горад, гэта цікавы горад са сваімі традыцыямі, са сваёй гісторыяй. У мяне там много знаёмых, і я там бываў, і вельмі прыгожы горад. Што для вас Магілёў? Ну, вы ведаеце, вы не памыліліся, калі сказалі, што я прыехала з глубінкі. Я вясковая жыхарка, я жыву ў вёсцы. Я нарадзілася ў вёсцы Капачы Мсціслаўскага района. Дзяцінства прайшло ў вёсцы Дужаўка Чаўскага района. І зараз я пражываю таксама, пакуль што яшчэ ў Чаўскім раёне, вёска Гарбавічы. Ну, вось вясковае жыццё. Ну, якое сёння вясковае жыццё ў паэткі? Каровы ёсць? І блізка не. Вы ведаеце, не толькі ў паэткі, і ў былых калгаснікаў зараз жыццё зусім не тое, што А так. чым вот гарод ёсць, значыць, нейкія грацы? Я ўжо скажу, што і многія пазбавіліся ўжо і агародаў. Не тое, што кароў на вёсцы не сустрэнеш амаль што, так і агародаў таксама. Людзі ўжо, і вёска, па-першае, старэе, а па-другое, нават тыя, хто маладзейшыя, ну, ўсё ж ёсць у краме, пайшоў і купіў гатовае. Так, глядзіш на сучасную вёску, гэта вёска не тая, якая была ў маім дзяцінстве, напрыклад. Ну, у вас гаспадарка якая-небудзь ёсць? Не, якая гаспадарка. 2 кошкі і сабака, ўся моя гаспадарка. Ну, хата драўляная, ці вы пабудавалі? Не, хата не драўляная, гэта домік такі утульны. Вось 24 гады жыву ўжо ў Гарбавічах, і усе гэтыя гады я стараюся свой участак прыўкрасіць, зрабіць яго прыгожым. Высяваю там кветачкі розныя, яны мяне натхняюць. Поэтому гэта адна з крыніц майго натхнення. Штосьці новае расцвіло, і ўсё, і мяне пайшло здзіўленне і натхненне, і я пайшла і штосьці напісала, цікавую гісторыю нейкую. Ну, вот вы працавалі ў школе. Гэта вопыт работы настаўніка, ён у нейкім сэнсе адчуваецца ў тым, калі вы пішаце кнігі для дзяцей? Так, сапраўды. Ну, па-першае, вось, каб пісаць кнігі для дзяцей, трэба, каб дзеці былі побач. Час жа не стаіць на месцы. Маё дзяцінства, напрыклад, адрозніваецца ад дзяцінства маіх дзяцей.
ось тых школьнікаў, якіх я вучыла, канешне. Гэта да, у свой час была крыніца натхнення. Аднак школа вельмі шмат часу забірала, па-першае, там шмат было працы. І больш пісалася, ведаеце, для школы. Калі я працавала намеснікам дырэктара па выхаваўчай рабоце, то шмат сцэнарыяў, розных конкурсаў, і прыходзілася вось свой талент якраз такі туды накіроўваць. Вы рэдкі ў наш час чалавек, які прафесійна займаецца творчасцю, таму што можна так сказаць, ваш асноўны занятак гэта літаратура. Я просто, да, спрабую сябе ў розных жанрах, то есть пачынала я з паэзіі для дарослых, потым перайшла на дзіцячую паэзію, вершы пачалі з'яўляцца ў часопісах, у вясёлцы, у рюкзачку, качэлі вось зараз. А як з'явілася першая, адразу пасыпалася шмат прапаноў. Вось, гэта быў выдавецкі дом «Звязда», потым я пасябравала з выдавецтвам «Беларусь», там пачала актыўна таксама выдавацца. І вось на гэты момант у Беларусі выйшла 6 кніг, і ў «Звязде» выйшла 5 кніг таксама. Ну, разыходзяцца кнігі вашы? Ну, пэўна, да, вось «Малёк удалёк» выпусцілі тыраж, аднак ён хутка разышоўся, яго яшчэ адзін дадатковы тыраж выдалі. Ну што, я вас віншую, дадатковы тыраж – это вельмі добра. Ну і калі гаварыць пра нашу апытанку, то вось я пачну, напэўна, з таго, што ў Ліме вы некалі надрукавалі верш нашай класікі. Вот каго вы мелі на ўвазе? Нашых класікаў. Гэта людзі, якія заўсёды будуць для нас, для сучасных паэтаў, тым, на каго трэба арыентавацца. То есть не ведаючы сваю спадчыну нашых класікаў, што можам напісаць мы. Усё новае яно будуецца на фундаменце старога, як вядома, так? Пагэтаму і мы, вось вывучаючы творы Купалы, Коласа, там Караткевіча вельмі люблю, Быкова, просто захапляюся гэтым пісьменнікам. Таксама майго земляка Максіма Гарацкага вельмі люблю творы. Ось яго роднае карэнне, да? Ён жа таксама, вось, як кажуць, хлопец ад зямлі, як і я, дзяўчына ад зямлі, з вёскі. Аднак у свой час гэты чалавек вельмі зрабіў шмат для літаратуры, і гісторыкам быў, пра гісторыю літаратуры шмат вось вывучаў і выдаваў. Пагэтаму мы не павінны забываць нашу спадчыну, класічную спадчыну, павінны яе ведаць і рабіць яшчэ лепей, імкнуцца зрабіць яшчэ лепей. А вось якое пытанне вы хацелі б, каб я вам задаў? Можа быць, я нешта не ведаю, хацеў бы задаць гэтае пытанне, але не задаў. Што яшчэ для мяне з'яўляецца крыніцай натхнення? То есть, акрамя таго, што вось я сказала, што люблю здзіўляцца, да, і здзіўляць у сваю чаргу, крыніца майго натхнення – гэта, па-першае, мая сям'я, родныя людзі, якія побач, гэта маё карэнне, мае продкі. Ось зараз вельмі модна быць патрыётам, да? Ось што для сябе разумею я, які я патрыёт. Я сябе часта ўяўляю дрэвам, карані якога вось глыбока ўвайшлі ў гэтую зямлю. А крона моя, яна над гэтай зямлёй. Яна квітнее, яна спеліцца нейкімі пладамі, да? І спадзяюся, што гэтыя плады, яны смачныя. Ось моя літаратура, і не толькі дзіцячая літаратура, аднак і вершы, якія напісаны ад шчырага сэрца, і тыя апавяданні, якія надрукаваны там у Ліме, у маладосці і так далей. Іх мала, но яны, як кажуць усе, яны ідуць ад душы. Пагэтаму, вось для мяне патрыятызм – гэта маё карэнне і мая крона над гэтай зямлёю. І я не мару сябе па-за межамі гэтай зямлі. Я шмат падарожнічала па свеце, была ў многіх гарадах, аднак не ўяўляю, што я магла б жыць дзе-небудзь там у Дубаі ці, я не знаю, у Парыжы. Я вельмі люблю гэтую зямлю. Ну што ж, Жанна, мы набліжаемся да таго сюрпрызу, пра які я хацеў сказаць, але на пачатку я хачу папрасіць пачытаць ваш верш пра кветкі. Вы сказалі, вельмі любіце кветкі. І вось у вас такі ёсць верш, які называецца «Павіцеся водарам кветак, найсмачным, смакотным, завабным. Краніце далонню сакрэты пялёсткаў сакаўна-ядвабных. У назвах тугіх, гуказвонных, пяшчотных адценняў мелота. Стракотка, званочак, півоня, вяргіня, лілея, лотаць. Узрастаюць пад сінню нябёсаў у обдымках цёплага света, бэс з водарам дзёрзкіх вёснаў і ружа шыкоўствам лета. Шыпшына і сціплы рамонак, касач, чаравік Венера усім нам пелясткуюць натхнёна. Адвечнай жыццёвай верай, валошкі ў шапоткім жыце, язмін ля бабулінай хаткі. На момант адзін уявіце зямлю
без такой вось апраткі. Пакутваць у роспачы мусіць душа, адцураўшыся цела. Без кветак зямля Беларусі паблекла б, асірацела. Ну што ж, без кветак сапраўды, а кветкі ёсць, як кажуць, кветкі ў студыю. Вам кветка гэтая не толькі таму, што вы вершы прачыталі пра кветкі, не таму, што мы гаварылі пра цудоўную паэзію, але і яшчэ таму, што вы сёння 250-й суразмоўца ў маёй праграме. Як прыемна, юбілейна. Так што вам Дзякуй, вялікі дзякуй. кветкі і здароўя, шчасця і вось гэтага такога настрою вясенняга, цудоўнага, паэтычнага. Ну што ж, дзякуй вялікі, а я нагадаю нашым тэлегледачам, што сённяшняй маёй госцяй, суразмоўцай, 250-й, дарэчы, суразмоўцай, была Жанна Міў з Магілёва, цікавая паэтка, цікавы чалавек. Усяго найлепшага, да пабачэння. Глядзіце нашу праграму «Суразмоўцы». До сустрэчы.